Мне вельмі сорамна рабіць табе такую прапанову. Вельмі. Але мы знаёмыя шмат гадоў. І я адчуваю, што мы быццам блізкія людзі. Па справах або на адпачынак? І тое, і другое. Ну давай хутчэй, ідыёт. Ды што ж за мудак? Добрый вечар. Вы адзін? Бачу, ты добра ведаеш матэматыку. Згодна з талонам, ваш аўтамабіль быў прыпаркаваны ў неналежным месцы. Гэтых доказаў дастаткова. Тата, што здарылася? А што гэта за дзяўчына з доўгімі валасамі? Якая? Твая калега. Твой бацька пакончыў з сабой праз гэтага вырадка, а ты толькі аблаеш яго. Я кажу вам, што асфальт не быў афарбаваны ў жоўты. Ты рагуль безгаловы. Мудак. Не магу паверыць. Здымай гэта, Нестар! Якая жорсткасць? Я апісваю рэчаіснасць. Дзе вы бачыце жорсткасць? Дзікія гісторыі.